Усім прывітанне! Мяне завуць Ольга Буркевіч, і сёння з вами мы прыгатуем ляпуны. Ляпуны – гэта старадаўняя страва, якая нагадвае піцу або пірог. Лічыцца, што назва з'явілася праз спосаб прыгатавання. Цеста не раскатвалі, а фармавалі рукамі. Ляпалі. Атрымлівалася заўсёды проста сытна і смачна. Пачынаем з цеста. Традыцыйна цеста для ляпуноў гатавалі з пшэнічнай і жытняй мукі. Часам дадавалі і грэчкавую. Пакідаем цеста падысці. Начынка ў ляпуноў можа быць любой. У гэтым рэцэпце мы будзем выкарыстоўваць філе петруха, квашаную капусту і грыбы. Нарэзаем курынае філе і грыбы. Далей усё добра абсмажваем. Дадаем квашаную капусту і ўсё перамешваем. Цеста не раскатваем, а ляпаем рукамі. На ляпёшкі выкладваем начынку і адпраўляем у духоўку, каб цеста крыху падрумянілася. Для заліву злучаем яйка, цёрты сыр і смятану. Ляпёшкі крыху прыпякліся, сверху дадаем нашу заліву. І зноў адпраўляем у духоўку. У розных народаў ёсць падобныя стравы. Каліткі, перапечы, лапуны. Назва магла змяняцца ад рэгіёна да рэгіёна, но галоўнае заставалася нязменным. Гэта страва, якую хочацца доўга і з задавальненнем лопаць. А вы калі-небудзь чулі такую назву ці, можа, спрабавалі ўжо такую страву?